У беларускім унутрыпалітычным жыцці цяпер назіраецца пэўнае зацішша. Хіба вось можна звярнуць увагу, што Лукашенко правёў чарговую нараду по барацьбе с ценами. Ценообразование зависит от спроса и предложения. И типа нечего тут корячиться. Эта классическая формула подлежит коррекции небольшой. Слишком себестоимость у нас высока, слишком плохо мы торгуем, затраты у нас непомерные и отвратительно работаем. Гэтую барацьбу Александр Лукашенко вядзе ўвесь час свайго кіравання, 30 гадоў, але нейкіх дасягненняў у гэтай барацьбе не вельмі атрымоўваецца. У гэтай бясконцай барацьбе перамагае мацнейшы, то бок цэны. Галоўнае, што сёння цікавіць грамадства і што сёння з'яўляецца на інфармацыйным экране, это сусветныя падзеі, это той парадак дня, які цяпер задае адміністрацыя ЗША на чале з Дональдам Трампам. І найбольш цікава для нашага рэгіёна гэта пытанне пра заканчэнне вайны ва ўкраіне, па прымірэнне, пра заключэнне некага пагаднення. І Александр Лукашенко хацеў бы таксама неяк прычыніцца да гэтай падзеі, якая хвалюе ўвесь свет і якую чакаюць найбольш у нашым рэгіёне. І, можа, не выпадкова, ён вырашыў даць інтэрв'ю блогеру Марио Науфалу. Направление туда миротворческих сил. Россия никогда с этим не согласится. По крайней мере, такая позиция России на сегодняшний день. Тем более, что руководство Европейского Союза, прежде всего в лице Германии и Франции, занимают очень агрессивную позицию в данный момент. Поэтому Россия категорически против всяких миротворческих сил со стороны европейских государств. Ну і цікава, што Лукашенко ў гэтым інтэрв'ю, як звычайна, спрабуе гаварыць ад імя Расіі, у якую ён збіраецца наведацца наступным тыднем. Увогуле, цяпер у Беларусі адбываецца ратыфікацыя дамовы паміж Беларусю і Расіяй аб гарантыях бяспекі, дамова, якая прадугледжвае размяшчэнне на тэрыторыі Беларусі расійскіх вайсковых аб'ектаў і расійскіх вайсковых падраздзяленняў, што, як кажуць эксперты, нічога добрага для беларускай бяспекі не нясе. Міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў наведаў Жэневу. Упершыню беларускі міністр у статусе міністра наведаў еўрапейскую краіну. Гэта пасля больш чым паўгода свайго знаходжання на гэтай пасадзе, што вельмі паказальна. Ён там выступіў на сесіі Рады па правах чалавека Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, дзе прапанаваў сваю такую концептуальную версию демократии. Так называемый коллективный Запад охвачен акциями гражданского неповиновения, мы это все видим. Участники с большего не интересуются ни защитой СМИ, ни какими-то политическими правами. Галоўная ідэя гэта тое, што сёння народы і ў Беларусі, і ў замежжы, і нават у Еўропе не хвалююць тэмы грамадзянскіх ці палітычных правоў. Іх хвалюе тэма бяспекі, это права на жыццё, права на бяспеку і сацыяльна-эканамічныя правы. Там жыллё, заробак, пенсіі і так далей. І, маўляў, з гэтым у Беларусі ўсё ў парадку. Але якраз вось Беларусь з'яўляецца добрай ілюстрацыяй таго наратыву, што калі у людзей забіраюць палітычныя і грамадзянскія правы, то з бяспекай атрымоўваецца вельмі дрэнна. У Беларусі гарантыі бяспекі няма. Любога чалавека могуць арыштаваць, затрымаць, пасадзіць у вязніцу, і ніякі суд, ніхто нічым дапамагчы не можа, прычым не толькі па палітычных прычынах, але і па непалітычных. Таксама Рыжанкоў казаў, што у Еўропы няма дэмакратыі, дэмакратыя еўрапейская ў крызісе, маўляў, пра гэта нават кажуць прадстаўнікі новай амерыканскай адміністрацыі, спасылаючыся на выступ віцэ-прэзідэнта ЗША Вэнса на Мюнхенскай канферэнцыі. Ну і ўвогуле прапанаваў тэзу пра тое, што няма універсальнай мадэлі правоў чалавека. У кожнай краіны
гэтая мадэль свая. Вось у Беларусі такая дэмакратыя, якая ёсць, і не крытыкуйце нас за парушэнне правоў чалавека. Беларусь призывает поэтому провести глобальную перезагрузку в сфере прав человека в целях минимизации конфликтного потенциала правозащитной тематики, где будет учтено многообразие политических систем, путей развития и культурных традиций, где будет установлен четкий запрет на всякую иерархию в правах человека и двойные стандарты. Таксама Максім Рыжанкоў выступіў на канферэнцыі па разбраенню ў Жэневе, дзе ён выступаў за разбраенне, супраць гонкі ўзбраенняў, за мір, за дэмілітарызацыю. І гэта цікава адбываецца на тле, калі ў Беларусі заклікі да міру і спынення вайны Расіі супраць Украіны з'яўляюцца фактычна злачынствам, за што людзей караюць. Рыжанкоў папракаў суседзяў за тое, што яны нарошчваюць узбраенне, павялічваюць бюджэт, зусім не згадваючы пра тое, што прычынай такой цікавасці да бяспекі з'яўляецца дзеянне Расіі, якая напала на аднаго сваіх суседзяў, і таму зразумела, што ўсе астатнія суседзі таксама вельмі клапоцяцца пра сваю бяспеку. Рыжанкоў казаў, што саюз з Расіяй не нясе некай небяспекі трэцім краінам. Але мы добра ведаем, што 3 гады таму менавіта з тэрыторыі Беларусі пачаўся наступ расійскіх войскаў супраць Украіны, менавіта з тэрыторыі Беларусі расійскімі войскамі. Яшчэ Рыжанкоў казаў пра тое, што ўсе працэсы ўзбраення, мілітарызацыі ў Беларусі адбываюцца вельмі празрыста. Аднак сёння вядома, што у верасні ў Беларусі пройдуць сумесныя беларуска-расійскія вучэнні «Захад-2025», і на гэтыя вучэнні, як сказаў прадстаўнік Міністэрства абароны, запросяць не ўсіх, а толькі асобных краін НАТО. То бок некія краіны-партнёры, напрыклад, з арганізацыі ШАС, а вось суседзі, якія найбольш занепакоены тымі вучэннямі, вось іх, як можна меркаваць, і не папросіць. А яшчэ Рыжанкоў казаў, што ракета «Арэшнік», якая будзе размешчаная на тэрыторыі Беларусі ў другой палове 25-го года, гэта ракета зброя не нападу, зброя абароны. Але каб весці абарону, то патрэбна зброя, якая, скажам так, паражала ворага, які ступіў на тэрыторыю Беларусі. А дзеля гэтага патрэбна зброя, якая, скажам, не вельмі вялікай далёкасці. А «Арэшнік» – гэта зброя, якая далятае свыш 5000 кіламетраў. То бок, калі гэтую ракету размясціць на тэрыторыі Беларусі, то яна паражае практычна ўсе еўрапейскія сталіцы. І дзеля абароны такая зброя не патрэбна, гэта зброя нападу. Таму і ў гэтым пытанні міністр замежных спраў быў няшчыры, хутчэй выдаваў некія прапагандысцкія тэзісы, чым рэальныя некія прапановы па змякчэнню напружанасці, ваенна-палітычнай напружанасці ў нашым рэгіёне.